худшей, ну приходь, коли ласка. А я уже пришел. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют. Привитание, Тёмочка. А ты хотел, чтобы я худшей пришел, как веселей было? Я хотел. Не так. Я чув, як ти казав, приходь худшей, приходь худшей. Ну, казав, тільки я не тебе, бушлик, чекав. Мене? А кого? Музу, яка приносить з собою натхнення, а яно мені просто необхідне. А ти ведаєш, який сьогодні день? Ведаю. Неделя, 17 студеня. Я у календарі прочитав. А бач, ти нічого там не прочитав? Больше нічого. Я ще читаю не вельми добре. Так що такого особливого у сьогоднішньому дні? Буслічок, сьогодні одразу два святи. Да і ще яких? Яких? День натхнення і творчості, і день дитячих винаходств. Ого, а хіба діти можуть винаходки робити? Я думав, що тільки дорослі. Ще як можуть. Наприклад, водяні лижі і снігоход. Ох ти, водяні лижі і снігоход. А ще пластилін, пальчатки без пальців, фруктове морозиво на паличці і навіть калькулятор і мобільний акумулятор. Їх придумали діти. Ти жартуєш? Ніколечки, іменно сьогодні я так само що-небудь незвичайне придумаю. Ось побачиш, тільки треба музу дочекатися. А без музи ніяк? Ніяк, без яє не стать мне знакомитым на увесь свет. А хочеш, я допомогу тобі музу клікать? Удвох же грамчеє тримається. Ну, давай поспробуем. Муза, приходь! Ау, ти нас чуєш? Ну, коли ласка, ну приходь. Чому так тебе чекає? Мне вельми потрібна твоя допомога. Без тебе йому не справиться. Ну, я так мару стаю знакомитим ученым. Ну, допоможи. А як воно виглядає? Муза. Думаю, я в пригожому одінні і з вінком на голові. Муза, ну ти де? Ой, нема, цілий день сьогодні я її чекаю. Приходь! Ау, ну де ти ходиш? Пробачте, я по справах бегала. Спозднилася криху. Привітання, сябри мої. Полінка, ти? Привітання. Добрий вечір. А чому так сумно? Хіба ви мені не раді? Рада я. Але були б я ще більш рада, коли б Тьомина Мара сьогодні здійснилася. Тьомочка, про що ти мариш? Придумать нечто такое хочу, чого до гэтага ще ніхто не придумав. А сьогодні, Полінка, якраз підходячи для цього день дитячих винаходств. Тільки ось без музу у мене нічого незвичайного придумати не отримується. Ми так її просили прийти, Полінка. Клікали, але вона нас не чує. Не чує. А може ви неправильно клікали? Як так? Чому неправильно? Муза, приходь, муза. Ми, коли ласка, говорили, що як робить виховані особи. Але я все ровно. Ай, не приходить. Не переходить. А що, коли муза не ходить, як ми з вами, а лятає? Ой, я про це не думав, що може бути. Я наш муза. Значить, говоримо, муза, приходь, а треба муза, прилітай. Вже й так? 3-4. Муза, прилятай, коли ласка. Наш Тьома тебе вельми чекає. Ну, ось, і прилятай не дійничає. Ой, музи, як не було, так і нема. Ех, ну чому так? Одним усьо, а іншим нічого. Тьомочка, ну не розстроюйся. Ага, не розстроюйся, це несправедливо. Треба капустя были у однакових умов. Правильно, а це до одних муза прилітає, допомагає їм, а других повинні без натхнення працювати непорядок, А скажіть. можна криху помовчать і послухати мене?
Па-першае, супакоімся і настроімся на творчы працэс. А без музыкі нічога не трымаецца. Адкуль ты ведаеш? Вось уяві сабе, Тёмачка, што ты хацеў такога зрабіць, чаго ніхто да цябе яшчэ не прыдумаў. Ой, я шмат чаго хацеў бы, але больш за ўсё мару зрабіць такую машыну, якая магла б пераносіць нас і ў мінулае, і ў будучае. Машину часу! Здорово! Вы толькі уявіце! На панелі кіравання задалі ёй параметры, ну, куды мы хочам адправіцца. Націснулі на кнопку пераносу і паляцелі. Ой, чуеце? Мелодыя Ага. нейкая загучала. А можа, гэта яна? Хто? Муза твоя! Але мы яе не бачым. А хто вам сказаў, што музу абавязкова трэба бачыць? Можа, яна нябачная, яна ж муза. Правільна, і прыходзіць толькі да тых, хто вельмі стараецца і настойліва ідзе да сваёй мэты. А Тёма у нас такі, ён упарты, а я ж час столькі кніжак розных прачытаў. Ого! Значыць, усё ў яго атрымаецца. І мы будзем падарожнічаць па часе. Будзем, я вам абяцаю. А яшчэ я зразумеў, што ўсё залежыць ад нас саміх, ад нашага старання і цярплівасці. Які ты ў нас разумны, Тёмачка. Ён такі. І мы яшчэ будзем ганарыцца, што былі з ім знаёмы і разам мульцікі глядзелі. Ой, дзякуй, Буслічык, што нагадаў пра мульцік. Сябры, мультфільм глядзім. Разам з Тёмам. Ну а зараз будзем рыхтавацца да адпачынку. Вы рыхтуйцеся, а я працаваць буду над стварэннем машыны часу. Не, Тёмачка, дзецям трэба адпачываць ноччу. Так, Палінка. Вядома, Буслічык, раніца за вечар мудрэйшая, таму усе справы і вынаходствы адкладаем на заўтра. Ну, добра, тады мы пабеглі чысціць зубкі. А яшчэ мыць тварыкі і лапкі. Правільна. Добрай ночы, сябры, і чароўных прыгожых вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.